У летний период усімі формами адпачынку, аздараўлення і занятасці плануецца ахапіць больш за 6 тысяч школьнікаў Салігоршчыны. На гэтыя мэты з дзяржаўных сродкаў вылучана 1 мільён 313 тысяч рублёў. Актыўны, карысны і, галоўнае, бяспечны адпачынак, пытанні арганізацыі вольнага часу дзяцей у летні перыяд сталі тэмай інструктыўна-метадычнай нарады. У зале гімназіі нумар 1 Салігорска сабраліся прадстаўнікі профільных службаў і устаноў, каб абмеркаваць падрыхтоўку да адкрыцця і працы дзіцячых аздараўленчых лагераў у надыходзячым летнім сезоне. Парадак дня насычаны і актуальны, бо ад падыходу да арганізацыі летніх змен залежыць здароўе, бяспека і ўражанне юнага пакалення. Удзельнікі сустрэчы дэталёва абмеркавалі нарматыўна-прававыя аспекты. Не засталіся без увагі санітарныя нормы і правілы патрабавання пажарнай бяспекі. Не абышлі бокам медычнае абслугоўванне, прафілактыку праванарушэнняў і злачынстваў. Асаблівы акцэнт зрабілі на арганізацыі харчавання, бо, як вядома, актыўны летні адпачынак нельга ўявіць без збалансаванага і смачнага меню. Важнай часткай размовы стала рэалізацыя праграм дадатковай адукацыі, якія не толькі развіваюць навыкі, але і дапамагаюць кожнаму дзіцяці адкрыць свае таленты. У межах акцыі «Лета – гэта мы, лета для краіны» удзельнікі сустрэчы абмеркавалі планаванне мерапрыемстваў, якія не толькі развіваюць дзяцей, але і здольны зрабіць канікулы цікавымі і незабыўнымі. Что такие встречи очень актуальны. Мы делимся каким-то опытом друг с другом. Все-таки я считаю, что летняя оздоровительная кампания 2026 пройдет успешно и удачно, так как мы абсолютно готовы. На сегодняшний день мы готовы принять наших детей, оздоровить их на 100%. Конечно же, на сегодняшний день очень важно, когда проходит лагерь, проверку на безопасность, потому что мы боремся. И это первый вопрос, и который всегда очень сложный, и который, конечно же, на который уделено огромнейшее внимание, это безопасность. И, конечно же, если взять несанкционированный лагерь и лагерь, который проверен всеми службами, то, конечно же, все выбирают, в основном, и даже молодые родители выбирают лагерь, который проходит оценку на 10+. Па выніках нарады усе прысутныя атрымалі набор рэкамендацый па падрыхтоўцы да летняга аздараўленчага сезона, каб адпачынак у кожнага дзіцяці быў яркі, запамінальны і, галоўнае, бяспечны.